Самы шчаслівы дзень у жыцці, дзень надзеі, абуджэння і прагі да свабоды. Дзень, які падзяліў гісторыю сучаснай Беларусі на «да» і «пасля». Мільёны беларусаў паверылі ў перамены, былі велічэзныя чэргі да выбарчых участкаў, а потым слёзы радасці ад сумленных падлікаў і абурэння фальсіфікацыямі. Барыкады і жаданне адстаяць праўду, але ў адказ была сіла і гвалт, збіццё, затрыманні і забойствы. 9 жніўня 2020-го гэта мноства гісторыяў пра надзею і боль. Гісторыяў беларускіх беларусаў. Вітаю ў аб'ектыве. Сергей Падсасонны, галоўныя навіны дня. І галоўная тэма – 4 гады пасля 2020-го, тысячы палітычных затрыманняў, катаванні, смерць. Высокі кошт змагання за волю і нязломнасць перакананняў. Той свабодалюбівы дух, які лунаў тады ў Мінску, Брэсце і Гародні, Пінску і Оршы, ён нікуды не знік. Баі ў Курскай вобласці, разбітая тэхніка вайсковых калонаў і сотні забітых расійскіх вайскоўцаў, абвешчаная надзвычайная ситуация федерального значения. Кремль очень неуклюже на все реагирует. Это говорит о том, что это было неизвестно даже на самом-самом высоком уровне. Увага! Радыяцыя 38 гадоў пасля чарнобыльскай катастрофы, а ў Брагіне на Гомельшчыне узровень радыяцыі ў 2,5 раза вышэй за норму. Радиоактивные частицы, они находятся в окружающей среде, они включаются в пищевые цепочки и могут попадать в организм человека. Злучаныя Штаты, Канада і Вялікая Брытанія ў 4-ю гадавіну прэзідэнцкіх выбараў зрабілі свой асаблівы падарунак рэжыму, ды ўвялі санкцыі. Пад абмежаванне трапіў нават Коля Лукашенка і Боінг узурпатара, гэтак званы борт нумар 1. Працытую, пасадзілі твае самалёты, пасодзім і цябе, кажа Павел Латушка, а прэзідэнтка Еўрапейскага парламенту Роберта Мецола дэкларуе, беларусы павінныя быць вольнымі. Усё гэта сведчанне таго, што дэмакратычны свет памятае пра сфальшаваныя выбары 2020-го і змаганне беларусаў, а таксама рэпрэсіі ад рэжыму. Пра 9 жніўня 4 гады таму і сёння. Вітаў Сеўчык. 9 жніўня 2020-го. Беларусы ў чэргах да выбарчых участкаў. Шмат якія выбарнікі мелі на сабе белыя стужкі. Так, як да гэтага заклікаў аб'яднаны выбарчы штаб апазіцыі. Увечары ў краіне адключылі інтэрнэт. Частка выбарчых камісіяў адмовілася вывешваць пратаколы. Але на некаторых участках галасы ўсё ж лічылі, і з іх пратаколаў вынікала. Нават з улікам абвешчанага датэрміновага галасавання першы тур выйграла Святлана Ціхановская. Людзі выйшлі на вуліцы з нацыянальнымі сцягамі. Насамрэч, гэта была рэвалюцыя годнасці. І таму сёння па ўсім свеце мы адзначаем наш дзень годнасці. На беларусаў па ўсёй краіне кінулі АМАП і нават войска. Людзей хапалі тысячамі і катавалі. Некалькіх пратэстоўцаў забілі. Грамадзяне аказвалі супраціў і нават будавалі барыкады. Пазней была спроба ўсебеларускага страйку. Выходзілі шматтысячныя маршы пратэсту, якія працягваліся больш за 4 месяцы. Те сдвиги, которые произошли в обществе, они имеют очень длительный такой аспект, и я полагаю, что Лукашенко проиграл свое место в истории. Он так и мог проиграть. И вот эта память, что мы можем выиграть, она как бы застанется, и может быть праз поколение застанется. Да гадавіны чарговых сфальсіфікаваных выбараў з заявамі ў падтрыманне беларусаў выступілі дыпламаты заходніх краінаў. 9 жніўня 2020 года беларусы выйшлі на вуліцы, каб пратэставаць супраць сфальсіфікаваных прэзідэнцкіх выбараў. Праз 4 гады за кратамі застаюцца больш за 1400 палітвязняў. Мы заклікаем іх неадкладна вызваліць. Мы падтрымліваем беларускі народ і яго дэмакратычныя памкненні, а таксама тысячы тых, хто быў вымушаны пакінуць краіну. Пасля 2020-го з Беларусі з'ехала
выехала 600 тысячаў чалавек. Такая ацэнка сацыёлага Геннадзя Коршунова. Рэжым забараніў эмігрантам атрымліваць пашпарты ў консульствах. Паводле праваабаронцаў, з пачатку прэзідэнцкай кампаніі ў Беларусі з палітычных прычынаў затрымалі больш за 50 тысячаў асобаў, з якіх больш за 6,5 тысячаў зазналі крымінальны пераслед. Мы таксама памятаем, як рэжым Лукашэнкі спрабаваў і працягвае выкарыстоўваць нелегальную міграцыю як гібридную зброю супраць еўразвязаў. Мы не забудзем, як ён супрацоўнічае з пуцінскім рэжымам у нелегальнай агрэсіі супраць Украіны. Пасля 2020 года рэжым назваў большасць незалежных медыяў экстрэмістамі і пачаў пераслед чытачоў за распаўсюд інфармацыі. Ліквідаваныя больш за 1700 недзяржаўных арганізацыяў, у спіс тэрарыстаў уключылі больш за 450 беларусаў. Дзеянні рэжыму прывялі да санкцыяў і ізаляцыі нашай краіны заходнім светам. Аднак сёння МЗС Беларусі вырашыла адказаць еўразвязу афіцыйнай заявай. Праблем жа няма. Прыязджайце ў Беларусь, паглядзіце на сітуацыю ўласнымі вачыма. Не пашкадуеце. Палітычны аглядальнік Радыё Свабода Юрый Дракахруст кажа, што рэвалюцыя 2020-го прайграла і параўноўвае яе вынікі з паўстаннем Каліноўскага. Паўстанне прайграла. Каліноўскага павесілі, какую-то частку шляхты выслалі, кагосьці пасадзілі, кагосьці запалохалі, але паўстанне прайграла. Мы не вярнуліся ў Беларусь, палітычныя вязні не вызваленыя, свабодныя выбары не адбыліся. Ёсць і аб'ектыўныя, і суб'ектыўныя прычыны, чаму не адбылося. Але што нам удалося, это захаваць суб'ектнасць Беларусі. Беларусь не паклалі ў адзін кошык з Расіяй, нават санкцыі, якія вводзяць супраць Расіі, не супадаюць. Сёння пра новыя санкцыі супраць рэжыму заявілі Вялікая Брытанія і ЗША. Гэтак Лондан увёў абмежаванне адносна 5 начальнікаў калоніяў і 3 прадпрыемстваў. Вашынгтон дадаў да санкцыйнага спісу 19 асобаў і 14 кампаніяў. Віталь Ціўчык, Белсат. Па ўсім свеце беларусы адзначаюць Дзень годнасці. Злучаныя Штаты, Канада, Бельгія, Вялікая Брытанія, Нямецчына, Швецыя, Літва, Грузія, Польшча. Усе з адной мэтай і адзіным пасылам. Яны не згодныя з дыктатарам Лукашэнкам і афіцыйнымі вынікамі выбараў 2020 года. Праходзіць такая акцыя ў гэтыя хвіліны і ў Варшаве, і літаральна некалькі хвілінаў таму прайшла пад вокнамі нашай студыі. Таксама ў калоніі дзее наша журналістка Кацярына Гардзеева. Вітаю, Каця, якія падрабязнасці з мерапрыемства ў польскай сталіцы? Прывітанне, Сергей, прывітанне, паважаныя гледачы. Зараз мы знаходзімся ў самым цэнтры Варшавы, каля помніку Каперніку. Тут сабраліся сотні беларусаў, каб разам адзначыць Дзень годнасці, каб у папярэдні раз, каб у чарговы раз напомніць, што беларусы не перагарнулі старонку 2020 года. Але ж падзея пачалася не тут, яна пачалася ў іншым месцы, каля помніку герою Беларусі Тадеушу Касцюшка. Там з вітальным словам звярнуліся да беларусаў актывісты, палітыкі, таксама там выступілі музыкі, а потым пачалося шэсце. Мы прайшлі па цэнтральным вуліцах Варшавы, на кожным перакростку, літаральна на кожнай вуліцы да нас прыядналіся яшчэ і яшчэ людзі. Зараз вы можаце бачыць, насколькі шмат людзей сабралося ў канчатковай кропкі сённяшняга мерапрыемства. Таксама вы можаце бачыць, што да сабраўшыхся звяртаюцца беларускія актывісты, яны распавядаюць, як абстаяць справы, як Беларусь пражыла гэтыя 4 гады, з чым мы падыходзім да гэтай даты. Кожны з нас любіць падарункі. Таксама можам бачыць, што гэтую падзею абараняе польская паліцыя. Яна была з намі амаль на працягу ўсяго шэсця. І мы яму зрабілі падарунак. Хоць нагода, не сказаць, што святочная, але ж настрой тут сапраўды святочны. Людзі прыйшлі з транспарантамі, са сцягамі, яны скандзіруюць лозунгі, і бачна, што беларусы разам, нягледзячы на тое, што праісходзіць, мы разам. Сергей, на гэта вітаю вас словам. Дзякуй, Каця, за гэтыя падрабязнасці. Кацярына Гардзеева з Дня годнасці ў Варшаве.
3 гады таму Александр Лукашенко ладзіў нараду ў Брагіне на Гомельшчыне па, цытую, адраджэнню чарнобыльскіх земляў. Сёння Белгідрамет кажа, што ўзровень радыяцыі ў Брагіне ў 3 разы вышэй за норму. Узурпатар з камерамі прапагандыстаў з'ехаў, а тысячы людзей засталіся, і гэта іх здароўе ў небяспецы. Ірына Юр'ева. Радыяцыйны фон стабільны, але павышаны. Узровень забруджанасці ў Брагіне Гомельскай вобласці амаль у 2,5 разы вышэйшы за норму. Это в пределах там, значит, 0,50-0,56 микрозивертов в час. При установленном пределе референтном для Беларуси 0,20 микрозиверта в час. Ад Брагіна да Чарнобыльскай АЭС каля 50 кіламетраў. А таму ў 1986 годзе гарадскі пасёлак, як і ўвесь раён, найбольш пацярпелі ў выніку аварыі на станцыі. Сёння ў Брагіне жыве больш за 4,5 тысячы чалавек, нягледзячы на тое, што яго тэрыторыя ў зоне с правом на отселение. Здесь главная опасность прежде всего в том, что если регистрируются такие уровни радиации, тогда есть радиоактивное загрязнение и частицы, радиоактивные какие-то частицы, они находятся в окружающей среде, они включаются в пищевые цепочки и могут попадать в организм человека. Агулам у Беларусі да найбольш пацярпелых у выніку аварыі на Чарнобыльскай АЭС адносіцца 21 раён у Гомельскай, Магілёўскай і Берасцейскай вобласцях. Аднак чыноўнікі зазначаюць, што году сітуацыя там паляпшаецца, ды кажуць пра адраджэнне тэрыторыяў. Оно уже произошло, там живут люди полноценной жизнью, ничем жизнь не отличается от других регионов. Некорректно называть эти места возрожденными, скорее их нужно называть радиоактивно возрожденными, да, потому что радиоактивное загрязнение там присутствует, и, конечно же, вредит людям и всему живому, что есть на этой территории. Пра адраджэнне земляў у гэтак званых чарнобыльскіх раёнах казаў і Лукашенко. У 2021 годзе ён даў чыноўнікам 5 гадоў на аднаўленне забруджаных тэрыторыяў да ўзроўню, які быў да аварыі на станцыі. Мы должны сделать все для того, чтобы, возродив эти земли, вдохнуть в них настоящую жизнь. Ірына Юр'ева, Белсат. Спасибо большое. А Варшава агучыла чарговыя падрабязнасці наконт перамоваў з Менскам пра вызваленне палітвязня Анджэя Пачобута. Кіраўніца канцылярыі прэзідэнта Польшчы Малгажата Папроцка ў эфіры тэлеканалу ТВН24 заявіла, што Анджэй Пачобут не хоча пакідаць Беларусь без магчымасці туды вярнуцца. Малгажата Папроцка дадала, што прэзідэнт Анджэй Дуда прымае сітуацыю з беларускім палітвязнем блізка да сэрца і што кожны польскі ўрад намагаўся і намагаецца вызваліць Пачобута, але пакуль марна. Анджэй Пачобут – журналіст і адзін з лідараў Саюзу палякаў у Беларусі. Летась Пачобута засудзілі на 8 гадоў пазбаўлення волі ў калоніі узмоцненага рэжыму. Надзвычайная сітуацыя федэральнага характару. Гэтак у Расіі назвалі абстаноўку ў Курскай вобласці, дзе апошнія дні ідуць баі. У некаторых раёнах улады ладзяць эвакуацыю. Ян Федарович. Расейцы накіроўваюць дадатковую тэхніку і жывую сілу ў памежныя раёны Курскай вобласці. А гэтая расійская вайсковая калона да лініі баявога сутыкнення не даехала. Зэт-блогеры бядуюць, што яна трапіла пад варожы абстрэл непадалёк ад населенага пункту Рыльск. Вынік больш за дзясятак спаленых грузавікоў з вайскоўцамі. Гэта цалкам новая з'ява на вайне. Расейцы спрабуюць спыніць наступ праціўніка на ўласнай тэрыторыі. Русские сейчас развивают свое наступление на территории самой Украины, вот на оккупированных территориях, это там от Очеретина, как раз Торецк, они к нему туда рвутся сейчас, там группировка у них рвется российская в сторону Торецка. Они считали, что у украинцев вот все максимально действительно вот так вот шатко и нехорошо, поэтому какое наступление большое, и тем более на территории России. То есть абсолютно недооценка. Інстытут вывучэння вайны паведамляе аб прасоўванні ЗСУ ў глыб Курскай вобласці Расіі на адлегласць да 35 кіламетраў. Баі на гэтым кірунку ідуць з 6 жніўня. Противник, получается, вот вначале прошел между нашими опорными пунктами российскими, потому что дистанции были просто огромные. Это раз. Потом уже вышел, получается,
технику выгнал и уже напрямую, получается, зашел на территорию уже таким рывком, хорошо углубился внутрь нашей территории. Паводле выдання Forbes, у Курскай вобласці можа быць да 10 тысячаў украінскіх вайскоўцаў. Кіеў не дае каментароў на гэты конт. Сьогодні було вже 3 доповіді головкома Сирського. Сёння было ўжо 3 даклады галоўнакамандуючага Сырскага. Даклады выніковыя, менавіта такія, якія патрэбныя дзяржаве цяпер. Украінцы ўмеюць дасягаць сваіх мэтаў. Гэта не мы выбралі дасягаць мэту ў вайне. Расія прынесла вайну на нашу зямлю і павінна адчуваць, што яна зрабіла. Расійскія ўлады ладзяць эвакуацыю з некаторых раёнаў Курскай вобласці. Спасибо большое, что об нас заботитесь. Праўда, горад Львов з насельніцтвам 17 тысяч асобаў эвакуяваць адмовіліся. Шмат хто выязджае самастойна. Вайскова-палітычнаму аглядальніку Ігору Леўчанку гэта нагадвае сітуацыю, што была 2,5 гады таму, калі расейцы атакавалі суседнюю Сумскую вобласць Украіны. Правда, есть и адрозненне. В феврале 22 года местное население очень активно сразу втянулось и вписалось в события, да, то есть начали возникать такие стихийные отряды самообороны, и фактически врагу с первых дней начали наносить поражения фактически простые граждане, да. Вот, то такого, например, с российской стороны мы не видим. Россия у адказ наносіць удары па цывільных аб'ектах. У выніку атакі па супермаркеце ў Канстанцінаўцы Донецкай вобласці прынамсі 13 асобаў загінулі, блізу 4 десяткаў параненыя. Уначы ЗСУ з дапамогаю дронаў заатакавалі шэраг памежных вобласцяў Расіі. Адной з цэляў быў вайсковы аэрадром у Ліпецку. Кіеў кажа аб паражэнні складоў з кіраванымі авіябомбамі ды іншых аб'ектаў. Ян Федарович, Белсат. Новы этап у справе забойства беларускі Лізы Герцан у Варшаве. Польскі пракурор Пётр Антоні Скіба паведаміў нашаму тэлеканалу, што 9 жніўня абвінаваўчы акт у справе забойцы Дор'яна С. перадалі ў акруговы суд у польскай сталіцы. Пракурор падкрэсліў, што не можа раскрываць дэталяў, але абвінавачанне датычыць забойства. Злачынства кваліфікаванае як здзейсненае са згвалтаваннем і рабаваннем з ужываннем небяспечнага прадмета. Падазраванаму пагражае ад 15 гадоў пазбаўлення волі да пажыццёвага зняволення. З улікам характару справы суд будзе закрытым. Публічна агучаць толькі вырак. Раней эксперты прызналі, што абвінавачаны не ёсць псіхічна хворым і здольны паўстаць перад судом. Змяняем тэму. Да завяршэння Алімпіяды ў Парыжы засталося 3 дні. Ужо вядома, якія зборныя зоймуць першыя месцы ў агульнакамандным заліку, пакуль лідаруюць спартоўцы ЗША. Яны заваявалі ажно 30 залатых медалёў, а агулам у іхнай скарбонцы больш за 100 узнагародаў. Другі радок у Кітаі, на 3-м месцы Аўстралія. Сёння ж на Алімпіядзе выступіў прадстаўнік Беларусі Магамед Хабіб Кадзі Магамедаў. У вольнай барацьбе ў вагавай катэгорыі да 74 кілаграмаў ён на стадыі кваліфікацыі саступіў Разамбеку Жамалаву з Узбекістану. Ужо праз лічаныя хвіліны пазаўзеем за беларуску Сюзанну Валадзько, якая выступіць у спаборніцтвах цяжкаатлетак у вазе да 71 кілаграма. А напрыканцы выдання вяртаемся да галоўнай тэмы дня – жнівень 2020-го. І хацелася б прыгадаць працу нашых журналістаў. Асабіста я ў гэты дзень 4 гады таму працаваў у жывым эфіры 7 гадзінаў. Нашыя журналісты начавалі на працы, спалі на падлозе і не спынялі працу 24 гадзіны на сотні. Рэпарцёры працавалі на вуліцах беларускіх гарадоў па ўсёй краіне, дасылалі інфармацыю і здымкі. Мы былі сведкамі і ўдзельнікамі тых падзеяў. Мы былі і застаемся разам з беларусамі, якія прагнуць свабоды. І мы таксама плоцім высокі кошт. З 37 незалежных журналістаў за кратамі траціна нашыя калегі. Узгадваем дзень выбараў і падзеі пасля.
2020 году люди вышли на улицы. И они бачили, что перемагает Тихановская. А им кажут, нет, Тихановская проиграла, перемог Лукашенко, там с велизарным отрывом. Люди познавали один одного по выразу твару по вачах. А ты идешь по улице, и ты с кем-то переглядываешься, и ты разумеешь, что это свой человек. Распавядала у прямым эфіры на ганку нейкага пад'езду, што вот сілавікі яны страляюць па людзях, і вось ён цэліцца, і толькі тут да мяне дайшло, што цэліцца то ён у мяне. І вот нейкая адчыніліся дзверы, нейкая рука схапіла мяне і проста вот нейкую там долю секунды вкінула в гэты пад'езд. Наша команда Белсатовская была схоплена у полон. Мы всю ночь провели у Раусі. Мы бачили, як хапали людей, кидали на подлогу, збивали ногами. Потом их отвозили в Ленский Раус, кидали в спортзал, знову збивали. Я чув, як у людей стріляли, як кидали шумові гранати. Виїжджали хуткі допомоги. Ось, і на машині ми з одної з такої хутких ув'язалися, залезли в шпиталь. Ось, ну і там я убачив перших ахвяраў сілавікоў. Это былі вельмі моцна збітыя людзі. Накал эмоцый, і гэта не спадала. Я тады зразумела, што все ўжо, што было раней, вот уже пачалася нейкая новая эпоха. А таму нічога не скончана, і старонка не перагорнутая. Гонар за беларусаў, вечная памяць пра ахвяраў, а таксама чакаем на волі палітычных вязняў. Жыве Беларусь! Сергей Подсосонны, да сустрэчы ў эфіры. Жніўня, пятніца, Белсат, Зум, з вами Віталь Бабін. У 4-ю гадавіну прэзідэнцкіх выбараў у Беларусі размаўляем пра галоўнае. Вітаю, гаспадарства, і мы пачынаем.